Сердечно всіх вітаю, поважані телеглядачі, ті, хто рихтується до зустрічі народження Пана Єсуса урочистості, так само ті, хто ще не готові зустріти цю урочистість в своєму житті. І нехай наша зустріча, яка сьогодні відбувається, допоможе розпізнати Бога в своєму житті. Час, який попереджує приходу Ісуса Христа в цей світ у сьогоднішній день, і він називається у костелі католицьким Адвент. Це час, який допомагає кожному з нас зірнути своє життя, нібито збоку, заглянути в свої думки, у своє серце, щоб цей момент радісного народження Бога у житті усього християнського світу адлюструвався радістю так само у моїм житті. Щоб Ісус Христос, який приносить світло в цей світ, освітлив так само і наше життя. Під час Адвенту ми рихтуємо дорогу Пану Єсусу, рихтуємо дорогу Богу. Ми випростовуємо стежки, якими ходимо. Це значить, стараємося позбігати греху, позбігати пасток Злого Духа, який не хоче, щоб я був з Богом. Адвент складається з 4 тижнів чекання Пана Бога. Як ми бачимо, біля алтаря є 4 свічки, які символізують кожну неділю, яка наближає нас до урочистості народження Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами запалюємо 4-ту свічку, яка каже нам, що ось Ісус Христос народиться у цьому годі, народиться у наших серцях, народиться для всього світу, щоб заясніла Божа любов у житті чоловіка. Мої дорогі, праз лікатарально некілька днів, 24-го ввечері, ми збираємося супольно у наших сім'ях за вігілійним столом, який попереджує вечорову святу мшу, яка називається пастерка. Ми супольно рихтуємо посілок для всієї нашої сім'ї. Рихтуємо 12 постних блюд, які символізують, знову ж, 12 апостолів, 12 коленів Ізраїлевих. Ми заставляємо одне місце для гостя. Некоторые кажуть, що це може прийти сам Ісус Христос у наші квартири, в наші доми, у нашу сім'ю, щоб разом з нами відсвяткувати своє народження. Для некоторих це дивно, як ми можемо говорити про Бога, якого тут фізично з нами нема. Однак же чоловік, який вірить, і він завжди відає, що Бог присутнює у житті чоловіка і може з'явитися у його житті незалежно у якому образі. І кожен католик під час підрихтовки до урочистості народження Пана по-своєму рихтує своє життя для Ісуса Христа, для Його прийстя. Но найважніший момент – це позбавитися від греху і попросити у Бога пробачення. Тому у кожній парафії, у кожному костелі проводяться духовне практикування, або реколекції, або можливість сповіді з адорації Найсвятішого Сакраменту. У нашій парафії, у Звишенні Святого Крижа, так само у минулую неділю відбулися духовне практикування, де вірники нашої парафії, нашого костела могли приступити до сакраменту покаяння, до сакраменту сповіді і поєднатися з Богом, поєднатися з Небесним Отцом, перепросити Його за усі ті учинки, які покривдили Небесного Отця, других людей, попросити Його пробачення, пообіцяти виправитися. Менавіта найважніше у житті кожного католіка, я думаю, кожного християнина, це мати чисту душу. І тоді кожна справа, яка здійсняється през чоловіка, Богом благословлена завсюди. Коли ми приходимо до цього вечора, вігілійного вечора перед урочистостю народження Пана Єсуса, збираємося всією сім'єю. Бо не завсюди сім'я може зібратися на протягом року часто разом. А ця урочистість народження Пана, вона збирає сім'ї за одним столом, під одним дахом. Коли ми збираємося разом у наших домах, приготовлюючи
гэтыя стравы і ставячы іх на стол, думаем пра тое, што мы скажам адзін аднаму, якія словы мы будзем гаварыць нашым блізкім. Чым мы пакрыўдзілі іх у гэтым годзе? За што не папрасілі прабачэння? Чаго не зрабілі? І што можам паабяцаць на наступны год? Адным з галоўных сімвалаў вігілійнага стола з'яўляецца аплатак, белы хлеб, якім мы дзелімся, просячы прабачэння адзін у аднаго і жадаючы, каб Езус Христос дапамагаў нам у будучым быць цярпімымі адзін да аднаго, быць шчырымі для сябе і любіць адзін аднаго. Але перад тым, як сесці да стала, бацька альбо дзедуля, калі ёсць, альбо старэйшы сын бярэ святое пісанне і чытае словы, якія нас вяртаюць у гісторыю, якія апісваюць момант нараджэння Езуса Хрыста, час, у якім нарадзіўся Езус Христос на гэты свет. Каб яшчэ больш глыбей перажыць гэты таямнічы момант прыйсця Бога на зямлю, прыйсця Бога у жыццё чалавецтва. І калі малітва здзейснена, распачынаецца гэты момант для некаторых вельмі далікатны, бо часта занядбоўваем увагай адзін аднаго, крыўдзім адзін аднаго і крыўдзімся адзін на аднаго. Але менавіта ў гэты вечар, калі мы чакаем нараджэння Езуса Хрыста, Бог нам благаслаўляе і дае магчымасць перапрасіць адзін аднаго за ўсё тое, што мы зрабілі дрэннага, і паблагаславіць адзін аднаго на далейшае жыццё. Калі пасілак скончаны, рыхтуемся да таго, каб прыйсці да касцёла на святую імшу, якая называецца пастэрка. Бо першымі, хто убачыў Езуса Хрыста як дзіцятка, народжанага ў гэты свет, былі пастушкі, якія пасвілі авечак на палях, дзе знаходзілася гэтая пячора, сарані, которые называюць, дзе нарадзіўся Езус Христос, бо не было ім месца у дамах людзей, не было ім месца у жыцці людзей. Менавіта мы прыходзім, каб прастаўляць Пана Бога за тое, што, нягледзячы на каменныя сэрцы чалавека, ён усё адно вырашыў дапамагчы яму, вырашыў збавіць кожнага з нас і адкрыць нам брамы раю. Перад святой імшой найчасцей у кожным касцеле самыя маленькія парафіяне рыхтуюць батлейку, рыхтуюць візуальнае прадстаўленне нараджэння Езуса Хрыста. Некаторыя больш сцісла трымаюцца пісання біблійнага, некаторыя адаптуюць гэтае нараджэнне ў сучаснае жыццё, некаторыя пераапранаюцца ў тагачасных персанажаў, як можам іх назваць, Марыю, Юзафа, пастушкоў, прыводзяць жывёлаў, каб гэта было больш прыбліжана да гістарычных падзеяў, а некаторыя наадварот. Прыходзяць у сучасным вопратцы, выкарыстоўваюць сучасныя прыклады жыццёвыя і прапануюць паглядзець на тое, што падбывалася, калі б Езус Христос нарадзіўся сёння. Гэта важны элемент таксама гэтага часу, перыяду нараджэння Пана, каб мы маглі, перажыўшы момант падрыхтоўкі, радасна зірнуць на тое, ці добра я падрыхтаваўся, ці правільна я ўсё ўпарадкаваў у сваім жыцці з Божай дапамогай. Сама урачыстая святая імша распачынаецца абвяшчэннем нараджэння Езуса Хрыста, зноў жа словамі са святога пісання. Калі святар, беручы фігурку Езуса Хрыста ад алтара, ідзе ў батлейку, паказваючы людзям народжанае дзіця. Зноў жа гэта сімвал. Дзіця ўжо нарадзілася. Але мы перажываем гэта дзеля нашага добра. Пан Бог менавіта ў такі спосаб захацеў для чалавека, каб мы не забываліся, хто нас збавіў і хто ёсць нашым Богам і Панам.
калі Езус Христос паложаны ў яслі, спяваюцца гімн, які заспявалі калісьці пастушкі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. І весь касцёл радасным воклічам вітае народжанае дзіця і праслаўляе Бога, складаючы найсвяцейшую Эўхарыстыю, дзякуючы Яму за гэты вялікі дар, дар нашага збаўлення, дар Езуса Хрыста, які прыйшоў у наш свет, прыйшоў сёння і нарадзіўся, каб мы ўспомнілі, хто мы ёсць і хто наш Створца. Святая імша пастэрка, зноў жа, у залежнасці ад традыцыі і мясцовасці, дзе знаходзіцца касцёл, якая была, ці гэта вясковая парафія, ці гэта гарадская парафія, большай ступені час правядзення залежыць ад абставінаў. Некаторыя парафіяне збіраюцца ў касцёлах апоўначы, 24-25, як менавіта зноў жа сімвал таго, што Езус Хрыстос так нарадзіўся уначы. Бо у вёсцы лягчэй дайсці да касцёла, чым у горадзе. У нашай парафіяльнай святыні гэтая святая імша распачынаецца ў 9 гадзін вечара, бядручы пад увагу гэты момант даехаць да касцёла, каб былі дзеці, каб гэтая батлейка была сапраўды дастойная увагі парафіянаў, і каб больш людзей магло перажыць гэты радасны момант. Час не важны, важны удзел, важна свядомасць таго, што гэта аб'яўленне Пана для тых людзей, якія былі побач. Яны пачулі голас анёла і пайшлі. Была ноч, было цёмна. Важна, што ёсць цёмна, што Езус Хрыстос нарадзіўся ў цемры, сімвале зла. І гэтае святло, якое прыйшло ў цемры, заяснела вакол таго месца, дзе нарадзілася. А з цягам часу раз'яснела і ўсё навокал. Наступнага дня мы святкуем менавіта урачыстасць Божага нараджэння 25 снежня, распачынаючы самага раніцы удзелам святой імшы, каб пазней пайсці ў госці да сваіх сяброў, да сваіх знаёмых, каб падзяліцца радасцю. Вельмі часта у нашай супольнасці сем'і змешаныя і ў розныя дні святкуюць нараджэнне Пана, і нават у розныя месяцы. Але, зноў жа, гэта і яднае гэтыя сем'і, гэтых людзей, бо госці прыходзяць да адных 25 снежня, а пазней ідуць у госці 7 студзеня. І гэта паказваецца, зноў жа, любоў адзін да аднаго, любоў, якую прынёс Езус Хрыстос, што, нягледзячы на розныя традыцыі, ёсць адзін Езус Хрыстос, які нарадзіўся. І традыцыя дзяленнем аплатка, яна злучае людзей рознага веравызнання. Бо зноў жа паказвае, хто мы ёсць насамрэч, што мы, маючы Бога перад сабою, гатовыя прызнацца у тым, што мы слабыя, што перад грахом все роўныя, і што варта перапрасіць адзін аднаго за тое, што мы зрабілі. І калі гэта зноў жа зроблена у, скажем так, супольнасці іншых людзей, не сярод сваіх блізкіх, мы пераадольваем гэты наш страх. Мы даём Езусу магчымасць асвятліць нашае жыццё, разагнаць гэтую цемру, якая можа запанаваць у гэтым нашым жыцці. Святло, якое асвятляе цемру нашага жыцця, няхай кожнаму спадарожнічае у набліжаючымся Новым годзе, каб мы цэль нашага жыцця бачылі Бога. Бо так яно і ёсць. Мэта нашага быцця тут на зямлі ёсць жыццё вечнасці з Езусам Хрыстом, Духу Святым і з Богам Айцом.